Дорогие браты и сестры, сегодня первая неделя месяца. У гэту нядзелю звычайна ў касцёлах па ўсім свеце аддаецца асаблівая, называецца дарацыйная, асабліва пашана Найсвяцейшай Эўхарыстыі. Але таксама сёння май. У маі месяцы мы аддаем пашану таксама Найсвяцейшай Панны Марыі. З гэтай нагоды после святой імшы будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакрамента, будзе спяваная літанія да Маткі Божай у рамках маёвага набажэнства, а таксама пройдзем эўхарыстычнай працэсіі навокал касцёла, аддаючы пашану Хрысту Пану. В інтэнцыі гэтай святой імшы молімся просіць ружа беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, маліцца у іх інтэнцыі. Я малюся за іх і прашу Пана Бога разам з усёй парафіяй, дзякуючы за іх малітву, за іх родных, блізкіх. Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай, дароў Духа Святога, здароўя для Людмілы Бойка у дзень юбілею, Божай ласкі, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, слугі Божага айца Фабіяна, просячы хутчэйшага выздараўлення для Віктара Туміловіча, дароў Духа Святога для лекараў, Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай, дароў Духа Святога, здароўя для Алены, Мечыслава, Бандаровічаў, з нагоды іх дня нараджэння, апекі слугі Божага айца Фабіяна, і Маці Божай просім для здароўя для Антона, патрэбных ласк для яго. Таксама прашу Божага валадарства для Чуйко Леонарды, 6 год пасля смерці ўсіх памерлых сям'і Чуйко, за памерлага Сяліцкіх Антона і Людмілу. Дорогие браты і сёстры, на пачатку этой святой імшы мы паблагаславім ваду, таксама паблагаславім таямніцы ружанца святога. Інтэнцыя малітваў для ружанцовых колаў. Молімся аб тым, каб законніцы і законнікі і семінарысты ўзрасталі на ўласным шляху паклікання праз чалавечую, пастырскую, духоўную і супольнасную фармацыю, якая ўчыніць іх годнымі веры сведкамі Евангелля. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якою мы будем окроплены на вспомин нашего хросту. Нехай Он допоможет нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Пане Боже Всемогутны, выслухай ласкава наши молитвы, калі мы узгадываем дзівосную справу нашего створения, еще больше дзівосную справу нашего откупления. Освяти гэтую воду, Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы, Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні.
У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Благословление таямниц ружанца. Пане Езу Христе, Ты дзеля нас уцелавіўся ад Духа Святого і прыняў цела з Панны Марыі, стаў чалавекам. Просім, благослові гэтыя таямніцы ружанца святого. І кожнага, хто, ушановуючы Твою найсвяцейшую Маці, будзе маліцца. Учыні, каб усе, хто будзе разважаць над таямніцай Твайго жыцця, смерцю і воскресення, атрымалі дары Духа Святого і пасля заканчэння зямнога вандравання былі годнымі удзельнічаць у вечным жыцці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую хрыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Прославляем
Усемогутный Боже, учеников угетые радостные дни мы всем сердцем прославляли у воскрослого Збавцу. Нехай пасхальная таємниця, якую ми тепер ушановуємо, завсёды проявляється во всіх наших учинках і справах. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе, и володарить у едности Духа Святого Бог, празуще веки вечные. Аминь. Сідайте. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Пётр уваходзіў, Карнелій выйшаў насустрач і, упаўшы да ног, пакланіўся яму. Пётр падняў яго, кажучы: «Устань, я таксама чалавек». Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе прыемны яму той, хто баіцца яго і паступае справядліва». Калі Пётр казаў яшчэ гэтыя словы, Дух Святы сышоў на ўсіх, хто слухаў слова. І вернікі з абрэзаных, якія прыйшлі разам з Пятром, здзівіліся, што дар Духа Святога выліўся і на язычнікаў, бо чулі, як тыя размаўлялі на розных мовах і славілі Бога. Тады сказаў Пётр: «Ці можа хто забараніць хрысціцца тым, хто атрымаў Святога Духа, як і мы?» І загадаў ахрысціць у іх у імя Езуса Хрыста. Потым яны прасілі яго застацца на некалькі дзён. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Он объявил народам избавление свое. Он объявил народам избавление свое. Спевайте Пану новую песню, бою учинил цуды, ему допомогла его правица и его святое плечо. Он объявил народам избавление свое. Показал Пан свое избавление, перед очима народов объявил свою справедливость, вспомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Он объявил народам избавление свое. Убавшили семя же земли, избавление Бога нашего. Воскликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Он объявил народам избавление свое. Читание первого послания святого апостола Яна. Умилованные, будем любить один одного, бо любов от Бога, и кожный, хто любить, народжений от Бога и ведає Бога. Хто не любить, той не ведає Бога, тому что Бог есть любовь. Любовь Бога до нас открылась у тем, что Бог послал у свет Сына Своего Одинородного, как мы жили праз Яго. У тым проявилася любовь, что не мы полюбили Бога, а Он сам полюбил нас и послал Сына Своего, як умилостивление за грехи наши. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала. У той час Єсус сказав своїм учням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайтеся у моей любові. Коли будете заховувати мої заповіді, застанетеся у любові моей, як і я заховав заповіді Отця моєго, і застаюся у ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была у вас, і каб радасць вашая была поўная. Вось заповедь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас. І прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, сядьте, коли ласка. Я хотел бы еще раз процитовать вам апошние радки першага, другога и посланняў и Евангелия. Сказал Петр: «Ці можа хто забараніць хресціцца тым, хто атрымаў Святога Духа, як і мы, і загадаў ахрысціць іх у імя Езуса Христа». Паглядзіце на апошнія радкі, якія мы чытаем з сённяшняга паслання святога апостола Яна. У тым праявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Сына Свайго, як уміласціўленне за грахі нашыя. І апошнія радкі сённяшняга ўрыўка Евангелія. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Як бачыце, адносіны Бога у першую чаргу так ясна вырысоўваюцца да чалавека. Перш за ўсё, адносіны Бога да тых людзей, каго Ён выбраў. Як выбраў Бог нас? Бог выбраў нас праз святы хрост. І тут пытанне паўстае: ці сапраўды выбраў нас праз святы хрост? Раз мы згадзіліся быць пахрышчанымі, значыць, мы прынялі на сябе пэўныя абавязкі. Чаму я кажу, мы згадзіліся быць пахрышчаны? Бо, напэўна, у большасці ўсе мы былі пахрышчаныя без нашай згоды. Нас хрысцілі бацькі нашыя. Яны былі упэўненыя і верылі моцна-моцна ў Божую ласку. Моцна ў Божую ласку. І спадзяваліся моцна-моцна на Бога. Моцна на Бога. Чаму ў Божую ласку верылі і спадзяваліся на Бога? Таму што былі моцна веруючымі. Чаму я троху усміхаюся, але бо скажу яшчэ. Далей, вельмі цікава, яны абяцалі Богу, што выхаваюць дзіцятка у веры і навучаць выконваць Божыя запаведзі. Але ў сваёй большасці не выхоўвалі. А гэтаму, я говорю, былі моцна веруючыя, што самі нічога амаль не рабілі. Напэўна, калі б не бабулі, дзядулі нашыя, якім было троху часу, які не былі абыякавыя да нашага лёсу таксама і хацелі пераказаць, зыходзячы з гэтага свету, пераказаць сваю веру,
будучым пакаленні бабулі і дзядулі нашыя стараліся трываць і стараліся перадаць нам веру. Думалі, што хоць навучаць нас Ойча наш, здровасць Марыя, хвала Айцу, хоць пацеры навучаць маліцца, хоць мы будзем ведаць, што ёсць такое слово «малітва». І малітва – гэта нашыя адносіны да Бога. Гэта наш адзіны, не адзіны, а можа у тыя часы быў адзіны контакт з Богом. Малітва. Бо, можа, старэйшым людзям не было магчымасці пачытаць Святога Пісання, бо не было Святого Пісання, не было гэтай кнігі, была забаронена. Цяпер жа у нас ёсць магчымасць чытаць Святое Пісанне, і гэта наш такі яшчэ адзін вялікі контакт у нашых адносінах з Панам Богом, з Езусам Христом. Мы пазнаем Христа, мы датыкаемся не толькі малітвай, але таксама Святым Пісаннем, калі чытаем Слово Божие, дотык наш да Бога. Бо Бог, калі мы датыкаемся да Бога, адказвае дотыкам да нас. І вось тут мы заўсёды павінны гэта добра зразумець і вучыць гэтаму дзяцей, што не тады мы бяжым да Бога як трывога, але стараемся датыкацца да Бога кожны дзень нашага жыцця, каб Бог датыкаўся да нас. Прысвячаць хвіліну Пану Богу, і Пан Бог дасць нам многа хвілін у нашым жыцці. І такіх хвілін добрых, радасць, дзе будзе перапаўняцца. Далей, дарагія браты і сёстры, яшчэ ёсць асаблівы дотык да Бога. Езус Христос пакідае. Христос гаворыць, я перадаю ўсё, што атрымаў ад Айца, бо вы сябры мае, я вам даю ўсё. Езус Христос да нас датыкаецца праз касцёл, праз святыя сакраманты, як я ўжо зазначыў, праз сакрамант хросту. Гэта першы дотык Бога да нас. Першы дотык Бога. Калі паліваюць нас святою вадою і кажуць, я тебе хрышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога. Мы павінны вось гэта зразумець. Мы вельмі часта, людзі у нас вельмі часта думаюць, што як нас ахрысцілі дзесьці ў імя Айца і Сына і Духа Святога, то мы адразу сталі чыісьці там. Мы першую вочераз сталі Божыя, не там нейкіх патрыярхаў, ці папаў рымскіх, ці яшчэ кагось, але мы сталі, перш за ўсё, прыналежаць да Езуса Христа. Але супольнасць, якая моліцца за нас, называецца касцёлам, якая моліцца за нас, якая ўключыла нас у сваю супольнасць, і якая кожны дзень, складаючы на свяцейшую Эўхарыстыю, моліцца за кожнага нас. Уся супольнасць касцёла, мільярды людзей, моляцца за нас самі за сябе, то есть атуляюць сваёй малітвай усіх. Чаму я сказаў мільярды людзей, дарагія браты і сёстры? Моляцца да супольнасці касцёла належаць не толькі тыя, хто жыве на гэтай зямлі, але таксама і тыя, што зышлі з гэтай зямлі, якія і душы чысцовыя, і нябесны касцёл, і душы чысцовыя гэта тыя, якія мы молімся, узносім, адарваем самі сябе не толькі ўзаімнай любов'ю, але ўзаімнай малітвай. Гэта вельмі важна памятаць, бо ў малітве заключаецца любоў і Божая, і добрыя адносіны да другога чалавека. Паглядзіце, часамі як цяжка, мы гаворым, Христос вельмі часта вучыць, маліцеся за ворагаў вашых. А як цяжка маліцца за ворагаў. Як цяжка маліцца за ворагаў, часамі язык не паварочвае. За тых, хто крыўдзіць нас, як вельмі цяжка маліцца. А Христос гаворыць, маліцеся, бо менавіта праз малітву ўваходзіць у нас Божая любоў і ўваходзіць любоў да другога чалавека, кім бы гэты чалавек не быў. І за каго б мы яго не лічылі, гэтага чалавека ў нашым жыцці. Поэтому таямніца малітвы за ворагаў, за тых, хто нас ненавідзіць, гэта вялікая таямніца. І калі хто пераломіць у сабе гэтую таямніцу, той благаслаўлёны. Бо гэта, сапраўды, неспасцігальная таямніца. Вельмі вялікая таямніца. Поэтому і таксама заклікае Христос да таго, каб мы, хрысціяне, увайшлі ў гэтую таямніцу. Але далей Христос гаворыць, што калі не ведаеце, як і што, прасіце Духа Святога, Духа Божага, а Дух Божы ўсяму нас навучыць.
калі мы не ведаем, не разумеем чагосьці, мы заўсёды павінны звярнуцца да Хрыста і прасіць Духа Святога, каб Дух Святы усяму нас навучыў. Вось дотык Бога праз святыя сакраманты. Глядзіце, якая вялікая таямніца праз сакрамант бежмавання. Непасрэдна Дух Святы да нас датыкаецца. Праз сакрамант споведзі, калі мы чуем словы, якія кажа Христос, каму адпусціце, таму будуць адпушчаныя грахі. Праз сакрамант Эўхарыстыі, калі Христос яднаецца цалкам. І тут уже кажуць, дотык такі непасрэдны, Божая ласка непасрэдна з кожным нас. Праз сакрамант намашчэння хворых, калі нам даруюцца грахі праз само намашчэнне, але бачым, як вельмі часта людзі не веряць у гэта. Вельмі часта ксёндз чуе такія словы, калі прыходзяць уже кажуць, ну памёр, і ксёндз запытаецца першае пытанне, калі быў у споведзі. А ён даўно, сколькі гадоў, чи яна даўно, сколькі гадоў назад, яна цяжка хварэла. Цяжка хварэла. Глядзіце, якія словы гавораць. Цяжка хварэў чалавек, і не паклікалі святара, каб паспавядаўся. Чалавек находзіўся у небяспецы смерці, калі цяжка хварэе. І сям'я не задбала пра тое, каб аздаравіць духоўна гэтага чалавека. Пра сакрамант намашчэння ці сакрамант споведзі не магла гаварыць, а Христос гаворыць праз вусны святога Якуба апостала хварэя, хто сярод вас, паклічце святароў, няхай памазруць святым алеем, малітва поўная веры, і намашчэння адпусцяць усе грахі гэтаму чалавеку. Глядзіце, якая вялікая Божая ласка, адпушчэнне грахоў, нават калі чалавек не можа сказаць грахоў, а нават калі чалавек несвядомы, улічваючы яго, што ён быў веруючы да гэтага, адпусцяць яму, усе яго будуць грахі прабачаныя. Мы часта вельмі не карыстаемся з гэтай ласкі, і людзі зыходзяць з гэтага свету, не паспавядаўшыся. І чалавек, які занядбаў, бярэ на сябе ўсе гэтыя правіны. З віны якой чалавек не соображае, што ён бярэ на сябе ўсе гэтыя правіны гэтага чалавека, а тых правін ён не ведае. Вось у чым справа. Пагэтаму вялікая таямніца намашчэння хворых, вялікая таямніца сакрамантаў, калі сакрамант святарства, сакрамант сужэнства, вялікая таямніца, калі Христос непасрэдна спасылае на нас благаслаўленне сваё, ласку сваю. Непасрэдна, і каб гэтай ласкаю мы дзяліліся пра сакрамант сужэнства, пра сакрамант святарства, дарагія браты і сёстры. Вось, гэта дотык Бога да нас. Чаму Христос цяпер гаворыць пра гэты асаблівы дотык любові Бога да нас, а асаблівым чынам падчас, калі ўжо закончваецца перыяд велікодны, мы у гэты чацвер будзем святкаваць свята ушэсця Езуса Хрыста да нябеснай хвалы. Незадоўга, праз 10 дзён пасля ушэсця, будзе урачыстасць паслання Духа Святога. Это таксама вялікае свята, і закончваецца велікодны перыяд. Час ласкі і міласэрнасці. Час, калі мы не толькі святкуем, але мы з гонарам успамінаем не толькі вялікую місію Христа, але таямніцу нашага збаўлення, нашае збаўлення, тую радасць, якую нас адарыў Езус Христос, якую нас адарыў Бог, якую адарае на заканчэнні гэтага перыяда дарам Духа Святога. Дарагія браты і сёстры, дар Духа Святога – гэта вялікая Божая ласка. Пагэтаму, можа, пастараемся ў нашым жыцці, паважаныя, каб гэты дотык Бога неяк пранік у нас. Христос гаворыць пра маю любоў да вас. То есть я першы ступіў крок. Бог нам пакідае нават праз часамі несвядомых нашых дзядуль, бабуль, бацькоў, тыя малітвы, якія нас навучыў сам Езус Христос, Ойча наш, бо та малітва, якую нас навучыў Езус Христос. Малітва «Вітай, Марыя» – гэта малітва са Святога Пісання ўзятая. Гэта малітвы, гэта словы арханёла,
Бо Бог послав Архангела, і Бог сказав, так сказати, Найсвятейшей Панне Марії. Гэта словы святой Альжбеты, якія таксама са святого Пісання, дзе мы ушановваем Найсвятейшую Богородицу, але ушановваем таямніцу уцелаўлення. Гэта таямніца таксама нашага збаўлення, таямніца уцелаўлення Сына Божага. Поэтому, ушановуючи гэтыя таямніцы, Бог адкрывае да нас сваю ласку дотыка Божай любові праз сябе і праз Найсвятейшую Панну Марію. І вось для нас гэта трэба толькі усвядоміць, што гэта ўсё пакінуў нам Бог. А цяпер нам трэба да гэтага датыкнуцца і чыніць тое, што чынілі нашыя дзяды-прадзеды, бацькі нашыя, захаваць нашу веру, перадаць нашу веру будучым пакаленням, бо гэта дарога жыцця, гэта дарога збаўлення, дарога любові, якую пакідае нам Бог. І калі мы зыходзім з гэтай дарогі, мы павінны тоже памятаць, што свята места пуста не бывае. Прыйдзе вораг нашага збаўлення абавязкова і займе гэтую дарогу. Поэтому нехай Бог нас благословляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца ўсімога, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, предыдущими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправного от Бога соправного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради Бога все сталось. И Он для нас, людей, и для нашего славления, сошел с неба и втеломился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, які за Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, які вислуховує молитви і спосилає в наше серце Духа Святого Сутешителя, узнесем покорные просьбы. Молимся за святых. Молимся за святый костел, каб оживленный Духом Христа, ён умел у кожную хвилину распознать и выконывать волю Бога Отца. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пасторов костела, каб яны выконывали свою миссию у лучности со своим паном и наставником. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за кіраўнікоў дзяржаваў, каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла у выхаванні дзяцей і моладзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся за моладзь, якая у хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавала да іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово было для нас крыніцаю моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу Бога Всемагутнага і малюся за малітоўныя групы нашай парафіі, асаблівым чынам наружу беззагана зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, просячы для іх благаслаўлення ў Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа благаслаўлення апекі Маці Божай, дароў Духа Святога, здароўя для Людмілы Бойка у дзень юбілею Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божай ласкі апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, і слугі Божага Айца Фабіяна, і хутчэйшае выздараўленне для Віктара Туміловіча, дароў Духа Святого для лекараў Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божага благаслаўлення апекі Маці Божай, дароў Духа Святого, здароўя для Алены Мечыслава Маднаровіча з нагоды дзён іх нараджэння, і апекі слугі Божага Айца Фабіяна, Маці Божай, здароўя для Антона Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Валадарства Божага для Чуйко Леонарды і ўсіх памерлых сям'і Чуйко, для Сяліцкіх Антона і Людмілы, нехай каб абмытыя крывёю Хрыста вайшлі ў радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святло Духа Святога, моцы Духа Святога для ўсіх, ад каго залежыць спыненне войнаў. Малюся, прашу аб хутчэйшае спыненне вайны ва ўкраіне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу таксама сілы, моцы, здароўя для ўсіх несправядліва асуджаных людзей. Малюся таксама і прашу навяртанне для тых, хто асуджае другога чалавека і словам, і друкам, і ўчынкам розным, і думкамі нават. Няхай звернуцца да Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ласкі і благаслаўлення для ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Памерлым вечны супакой, а жывым няхай Бог благаслаўляе у працы і штодзённасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы да Цябе ўзносім. І ўчыні, каб мы верна служылі Табе тут, на зямлі, і былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сідайце. Христос воскреслый, супокой принес нам, радость избавление душам утешение, мир елись. Пока не пьем, небо стал, свет был жоне и слава, людям радость даровал, за одних життю отдал, мир елись. Аллилуйя, аллилуйя. Он принес молитве душам утешение, мир елись. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутним. Нехай Пане Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Ойче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любові праз Христа Пана нашего.
Пан з вами. И с духом Твоим. Гору серці. Услыши Господа. Подякуєм Пану Богу нашому. За правды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в гэты час больш урачисто обвещали Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, і Он перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне, і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Попра Сына Твайго, Пана нашага Jesуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Jesúsa Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе.
Нехай Ён сам учиніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвятейшай Паннай Богородицей Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом, Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном. И усіми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего пояднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавым умацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духовенствам і усім народам Тобою адкупленым. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'яднай з собой усіх рассеяных по свеце дзяцей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету, милостиво прыми ў валадарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале, праз Христа Пана нашага, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокою дни наши, а допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяка неспокою. Чекали исполнение счастливой надеи пристя збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами.
Избранок Божий, будь той, кто, беря на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи только, и будет. Коли будете любить меня. Она воля наша, свету володар, сегодня верным слугам, и он приносит дар. Утаённый в хлебе, отдает
Помолимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты праз мертвых повстання Христа, адрадзі у нас до життя вечнага, помнож у нас плен пасхальнага сакраменту, и умацуй хлебом збавлення нашие сердцы, праз Христа Пана нашага. Аминь. Святый Архангеле Михале, сюда. Сядьте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Некалькі аб'яў душпастырскіх, як я узгадаў, зараз адбудзецца маёвае набажэнства і таксама працэсія першай нядзелі месяца. 9 мая у чацвер урачыстасць у небаўшэсці Пана, святая імша у столбцах будзе ў 9 і где-то в 9:15, у Новым Свержні в 18:00. 11 мая фэст у гонар святого Станіслава у Горках, пачатак о 12 гадзіне. Хто жадае паехаць у Горкі, гэта там каля Жацерава, пачатак о 12 гадзіне, можна там пабыць на гэтым фэсце, там была калісьці капліца святого Станіслава. Святая імша у панядзелак будзе ў 9 часоў. Маёвае набажэнства будзе перад святой імшой. У аўторак, сераду, пятніцу святой імшы не будзе у нашай парафіі, бо аўторак, серада, пятніца, у чацвер у нас у 6, поэтому я сказаў. Маёвае набажэнства будзе ў касцёле кожны дзень о 18 гадзіне. У нашым касцёле можна прыходзіць кожны дзень. Маёвае набажэнства будзе о 18 гадзіне. Запрашаю. Ну і прапануюць тая частка стоўбцаў, як мы называем, за возерам. У 20:00 там будзе маёвае набажэнства пры фігурцы Маткі Божай. Там есть фігурка Маткі Божай каля дому пані Дануты, гэта лясгас блізка, і там будзе маёвае набажэнства штодзённа о 20:00 запрашаюць. У наступную нядзелю будзе святая імша, як заўсёды ў нашым касцёле, за выключэннем ацэды. У 9 часоў ацэды не будзе святой імшы ў наступную нядзелю. З заўтрашняга дня до наступнага панядзелка мяне не будзе на парафіі. Тут будуць замяшчаць ксяндзы, і поэтому нават у нядзелю тоже таксама будуць ксяндзы, якія будуць замяшчаць, і будзе святая імша, поэтому без ніякіх праблемаў. Будзе прыязджаць на штодзён ксёндз з Ішкалдзі. Вы ведаеце, Ішкал, дзе гэта знаходзіцца. Это моя родная парафія, будзе на штодзень прыязджаць, і калі вось тут імшы не будзе, а хтосьці там будзе жадаць імшу на 9 раніцы, толькі выключна на 9 раніцы ён зможа прыехаць і памаліцца, нават у той дзень, калі тут не будзе, але трэба ўжо з ім будзе дамовіцца. Хачу таксама, дарагія браты і сёстры, прыпомніць, што касцёльны велікодны перыяд, час важнай споведзі, вельмі важнай споведзі для кожнага католіка. Гэта вельмі важна. Я хочу падзякаваць шчыра за вашыя ахвяраванні, за працу пры даўпарадкаванні касцёла. Дзякую пану Івану Лемішу за пакос травы. Паважаныя, я таксама дзякую усім ахвярадаўцам. Удалось таксама знайсці ахвярадаўца на куб дуба, і мы распачалі уже праекты па алтары. Па алтары, вось па тым алтары, які будзе калісьці тут, каб прыгожа было ўсё, і гэта вельмі важна. Будзем далей упрыгожваць касцёл, якія мы працы робім. Амаль што закончылі ўсе працы такія будаўляныя ў касцёле, у падвале там завяршаем плінтусы. Застанецца яшчэ адна такая праца, гэта на
вежы касцёла, там трэба дзе паталок над хорамі, і там трэба яго з той стараны, з того боку, з знешняга боку трэба добра гідраізаліраваць, там ужо ўсё зроблена, ўсё паложана, але засталося там троху паштукатурыць і гідраізаліраваць, ну, каб вада не працякала калісьці там, бо таму што там адкрыта, там прадувае, могуць і снег, і дождж, каб не працякала ў касцёл і не псавала нам столь касцёльную. Вось поэтому, ну, яшчэ ёсць троху такіх працаў паўнутры, і застаюцца такія знешнія працы по касцёлу, по завяршэнню будаўніцтва касцёла, можам так назваць нават. Я дзякую вам за ваши ахвяраванні на гэтыя патрэбы, няхай пан Бог благаслаўляе. І дзякую ўсім ахвярадаўцам, што стараецца. Вось гэта, так кажуць, найважнейшае. Што мы найважнейшае робім? Но што тычыць рэстаўрацыйных прац, ёсць рэстаўрацыя, можа, вы не помніце, але яна ў свержні валялася, так званы харонгвя такая, жалезная металічная харонгвя Маці Божай Старабрамскай. Яна калісьці ў свержні была, яшчэ на старых здымках я яе видзеў, гэтую харонгвю, потом яна валялася доўгі час на хорах, яе знайшлі былі на крышы касцёла, была закопана ў мусар. Вось мы яе рэстаўруем, вось троху так сродкаў мы нашлі былі на гэту рэстаўрацыю, ну, але рэстаўратар сказаў, што закончыць рэстаўрыраваць, каб на працэсію ўжо гэтая харонгвя, старадаўняя харонгвя была. Ну, надеемся, што будзе на кошт рэстаўрацыі $2500, $2000 мы аддалі на рэстаўрацыю. Гэта, ну, паціхоньку заплацім, гэта нічого страшного. Далей мы таксама робім і малюем образ Маці Божай дамініканскай, святого Фабіяна. То есть копію таго абраза, мы замерылі копію абраза, які знаходзіцца ў царкве, наш абраз. І поэтому мы намалюем сабе копію, няхай будзе ў капліцы святого Фабіяна знаходзіцца. Мы зробім капліцу святого Фабіяна ў гэтым месцы, і тут будзе крыж, святы Фабіян, Маці Божай, будзе святы Фабіян там знаходзіцца, а там все ж таки зробім канфесіянал, і каб там было да спаведзі добра хадзіць. З біскупам, працэсія Божага цела, ну, буду прасіць уладу узгаднення гэтай працэсіі, у нас павінна адбыцца 2 чэрвеня. 2 чэрвеня гэта нядзеля, першая нядзеля якраз месяца. Традыцыйна мы гэтую працэсію будзем праводзіць са свержня да стоўбцаў. Ну, напэўна, знаеце, працэсія это вельмі прыгожае мерапрыемства. Мы выносім, людзі стараліся шмат, каб былі харонгві, у нас прыгожы бальдахім, у нас як бы ўсё прыгожа. Знаеце, так, да працэсіі было вельмі цудоўна, можа на гэты год, як хто ўспее, але есть так званае убранні народа. Я так глядзеў розныя працэсіі, дзе адбываюцца у розных частках свету, і Польшы, і Словакіі, ці ў той жа самай Літве, ці я не ведаю, як там, не бачу на Украіне, але там таксама гэта ёсць. Там, дзе католікі жывуць, яны ходзяць у такія працэсіі вялікія, цікавыя, убраныя ў нацыянальнае адзенне. І вельмі было бы цікава, ну, чтобы, вось асабліва хто нясе харонгві, мужчыны, каб мелі такую нацыянальную кашулю, рубашку, вышыванку, як мы гаворым, беларускую. Былі стаўбцоўскія калісьці адзенні, напэўна, я папрашу этнографаў, гісторыкаў, каб паглядзелі. Хтосьці паходзіць там, где-то там, невядома з якіх частак Беларусі, у вас там былі сваі нейкія адзенні нацыянальныя, якія старыя есть. Вот, можете так сабе, ну, пашыць, хай будзе гэтае адзенне. Это на вялікія святы, вельмі добра, не толькі да касцёла прыйсці, але таксама я видзеў у Баварыі адзяваюцца, вось гуралі гэтыя тоже адзяюць, нават прыходзяць на хрост у нацыянальных адзеннях, не там, як хто ўмеў у джинсах, так і адзеўся. Але вось на такія вялікія ўрачысты падкрэсліваюць сваю вось такую нацыянальную прыналежнасць праз адзенне. А працэсія гэта такі
Працэсія гэта такая магчымасць для нас, для вернікаў, вось падкрэсліць нашу і веру, але таксама і нашу нацыянальную прыналежнасць. Вось так культуру нашага народа, культуру той зямлі, дзе мы ж з вами жывём. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры, для ўсіх. Все так было, я гляджу на старыя фатаграфіі, людзі адзяваліся на старых здымках, яшчэ даваенныя здымкі, адзяваліся ў такія прыгожа, адзяваліся ў нацыянальныя адзежды. Гэта вельмі прыгожа выглядала. У розных частках Беларусі ёсць сваё адзенне для жанчын, таксама для мужчын. Гэта вельмі прыгожа. І вось зрабіць такую працэсію, дзе, напрыклад, харонга нясецца, і там вось так прыгожа, хораша адзетыя навокал жанчыны у аднолькавай адзежы. Ну, часамі накідалі нейкія накідкі, нейкія сукенкі шылі аднолькавыя. Але гэта не тое. Каларыт есть у нашай нацыянальнасці, у нашай народнасці, у тым, і так мы захоўваем тое, што было калісьці у нашых дзядоў, прадзедаў, культуру тую, якая сёння толькі ў музеях чамусьці знаходзіцца, і да якіх тоже ніхто амаль што не ходзіць. Поэтому вось я такая прапанова пастарацца вось гэта адрадзіць у нас. Можа, на гэты год не ўдасца, месяц яшчэ ёсць да працэсіі, можа, на той год лепей удасца вось эту ідэю реализовать. Поэтому я так закликаю, ось так задумайтеся, калі ласка, гэта было бы вельмі цікава для нас. Вось гэта такая прапазіцыя. І я з біскупам размаўляў адносна кансакрацыі касцёла. В прынцыпе, у нас усё гатовае. Я чакаў вось гэтага абраза вельмі прыгожага Маткі Божай нашай, як я кажу, налібокская Мадонна, я яе называю. Як яна захавалася, адкуль яна захавалася, ніхто не знае. Але гэта магчымасць, што з налібокскага старога касцёла, хоць ён і згарэў, гэта адзінае, што, напэўна, засталося. Оказывается, хоць яна была ў дзерэвной, у капліцы, але з дзерэвной нічога не мае супольнага. У сэнсе такім, што там ніколі не было такога абраза. Ніколі. Я ўжо з 1718 года праглядзеў усе інвентары, там ніколі. А ў налібоках заўсёды быў такі абраз. І менавіта, як паследнія опісы, вось гавораць, на ўсё супадае. Шукаем. Я прасіў калісьці, можа, маеце здымкі старога налібокскага касцёла у сярэдзіне. У сярэдзіне. Знаружы есть у нас, але у сярэдзіне. Там быў драўляны касцёл, які згарэў у 43-м годзе, у 1943 годзе. А той касцёл вельмі стары быў, той драўляны. Вось пагэтаму такая просьба. Біскуп гаворыць, дзесьці ў жніўні месяцы, напрыканцы лета, можа магчымасць нам кансакраваць наш касцёл. О, тады шашлыкі зробім, да. Гарэлку піць моцна не будзем, але шашлыкі зробім, да. Вот. А зараз прыміце Божае благаслаўленне, будзе працэсія. Пан з вамі. І з Духом. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Мама
Молися за нас, Святая Богородица. Обсталися мы годными обетованием Христовым. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слухом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела и прославное заступництво Наисвятейшей, заусёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах и действий. Погорчай молением нашим, и от усялякой злой приходы, выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, Опекунька наша, Сутешальница наша и Заступница наша, Сыном Своим нас соединяй, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Усе разом памятай, о Наисвятейшая Панна Мария, что николи не старалась, как покинула того, кто до Тебе утекает. Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхненным, до Тебе, о Панна над паннами, и Мати наша, имкнуся, до Тебе прихожу, перед Тобою грешный плачущий стою. О Мати Слова,
Божу Ты праз пасхальную таємницю Христа, откупи усіх людей, заховай у нас справу Твоєї милосердності, каб ми неспинно узгадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлись отримати її пльон, праз Христа Пана нашого.
жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь.